сустрэліся, і стала лёгка так на свеце жыць. Сэрца шчасця адшукала, і птушкаю не паляціць. Сябры, запрашаю вас 12 снежня 2024 года на творчую сустрэчу ў гасцёўню Аллы Цяцёркінай «Рэзананс», якая месціцца ў Пушкінцы. Гэта Мінская абласная бібліятэка імя Александра Пушкіна. Знаходзіцца на вуліцы Гікалы, 4, раён станцыі метро плошча Якуба Коласа за ЦУМам. Пачатак імпрэзы ў 17 гадзін. Што я там буду рабіць? Пачытаю вершы, старыя і новыя, пагаворым пра журналістыку і драматургію, раскажу пра планы ПЖД-студыя на Новы год, а яшчэ паслухаем жывую музыку, скрыпку і габой. Кампазіцыі замежных і беларускіх кампазітараў Георга Телемана, Романа Хардзімана, Уладзіміра Мулявіна і Антоніа Вівальдзі выканае дуэт «Белая лілея». Скрыпачка Діяна Дубченка і габаістка Ганна Шеймо. Што за кампазіцыі яны будуць выконваць, не скажу. Ведаю, але не скажу. Прыходзьце на імпрэзу і самі ўсё пачуеце. 12 снежня, чацвер, 17:00, бібліятэка імя Пушкіна.